Я думала над тым, што для мяне баш, і я зразумела, што баш для мяне гэта такая, у добрым разуменні гэтага слова, секта. Гэта секта аднадумцаў, гэта секта настаўнікаў, гэта секта тых, хто можа быць карысным мне і каму магу быць карысна я. І гэта тая супольнасць, у которой мне прыемна быць, праз тое, што мы падзяляем, у прынцыпе, агульныя каштоўнасці, мы прыкладна аднолькава бачым сваё разуменне прафесіі і сябе ў прафесіі, і мы можам не толькі там афіцыйна ці паўафіцыйна, але і хутчэй нефармальна падказваць адзін аднаму на тое, як давернуць тэмы, на якія тэмы звяртаць увагу, якіх людзей запрашаць і хто варты быць спікерам і экспертам, да, дзеля таго, каб даць аўдыторыі адэкватную нейкую там кропку гледжання. Для мяне баш гэта заўжды прыемныя людзі і людзі, которые аказалі немалы ўплыў на мой лёс. Таму што калі я яшчэ збіралася толькі паступаць на журфак, то Жанна Мікалаевіна Літвіна сказала толькі не паступай на дзённы. Я адсюль усё пайшло. Завіравала жыццё абсалютна не так, як яно спакойна працякала нават у маіх аднакласнікаў. Мае настаўнікі, настаўнікі, да якіх я і па прафесійныя парады, і па жыццёвыя парады звяртаюся. Ну, цяпер, можа, крыху радзей, але быў перыяд, калі радыё журналістыцы мяне вучыла Таццяна Івановна Мельнічук на сваёй кухні і распавядала нават, як трымаць мікрафон. І гэта ўсё для мяне вельмі каштоўна, і мне хацелася б, каб з цягам часу я змагла таксама для кагосьці стаць тым чалавекам, на каторага хтосьці таксама зможа абапірацца, таксама ж, як я абапіраюся на тое старэйшае пакаленне бажаўцаў, з якімі мы ў гэтай секці ёсць. Неяк так.